Аб'яднаны пераходны кабінет Ціхановскай дзейнічае значна больш жвава, чым кабінет Лукашэнкі. Штодня становіцца вядома пра новых палітвязняў. Сёння пяцігоддзе самага масавага ў гісторыі Беларусі пратэсту. Электронныя чэргі на мяжы Беларусі і Польшчы складаюць ужо жуць колькі дзён. Аб'яднаны пераходны кабінет на чале са Святланай Ціхановскай у той жа вечар пасля намёку Трампа, што ён ведае пра палізняволеных, правёў паседжанне з абмеркаваннем гэтага пытання. Мы аддаем сабе справаздачу, сказала спадарыня Ціхановская, што Трамп зрабіў гэты званок дзеля важнай гуманітарнай місіі вызвалення нашых людзей і спынення рэпрэсіяў. Гэта спроба выратаваць жыцці нявінных людзей і дабіцца сістэмных зменаў у Беларусі. Я ўпэўненая, што у прэзідэнта Трампа ёсць для гэтага ўплыў і ўсе неабходныя рычагі, падкрэсліла лідарка дэмакратычнага руху. Рэжым павінен не толькі вызваліць людзей, але і спыніць рэпрэсіі. Усе спісы палітвязняў мы перадалі ЗША. Вызваленыя мусяць мець магчымасць застацца ў Беларусі, калі захочуць. А тыя, хто выехаў пад пагрозай рэпрэсіяў, павінны мець магчымасць бяспечна вярнуцца. Гэта неабходныя крокі для дээскалацыі. На жаль, досвед паказвае, што Лукашэнку верыць нельга. Трэба глядзець на справы, а не на словы. Учора ж чальцы офісу Святланы Ціхановскай правялі размову з Крысам Смітам, прадстаўніком дзярждэпартаменту, які адказвае за Беларусь і браў удзел у вызваленні палітвязняў. Раней беларуская лідарка накіроўвала ліст прэзідэнту Трампу з просьбай паспрыяць у вызваленні засуджаных паводле палітычных матываў, перадала прапанову ў Белы дом паводле магчымых крокаў дзеля выхаду на свабоду людзей, выступіла з прапановамі да адміністрацыі ЗША, а таксама агучвала свае бачанні вырашэння ўнутрыпалітычнага беларускага крызісу ў Foreign Affairs, паўночнаамерыканскім часопісе з тэматыкаю міжнародных стасункаў і знешняй палітыкі ЗША, які выходзіць 6 разоў на год. The Hudson Institute, навукова-даследавальніцкай арганізацыі ў Вашынгтоне з тэмамі вырашэння ўнутрыпалітычнага крызісу ў Беларусі. З кабінета Лукашэнкі на гэты конт пакуль навінаў аніякіх. Затое ёсць іншая інфармацыя з акупаванай рэжымам Беларусі. Міністэрства ўнутраных справаў не задаволілася тым, што ў траўні завяло крымінальную справу на 78-гадовую актывістку Ніну Багінскую, як вельмі надакучлівую сваімі бел-чырвона-белымі выхадамі на вуліцу і частай дэманстрацыяй нацыянальнай сімволікі. 30 красавіка прарэжымны суддзя Трусевіч разгледзеў крымінальную справу супраць актывісткі, падставай для чаго сталі неаднаразовыя адміністрацыйныя пастановы за 2024 год. Пенсіянерку прызналі вінаватай, але замест пакарання прызначылі прафілактычнае назіранне. Некарыснаму выкапню ў ранзе міністра Кубракова гэтага аказалася мала. Чарговы крок унясення патрыёткі ў спіс асобаў, датычных да экстрэмісцкай дзейнасці, значыць, усцяж баяцца яе. І вось праўда ж, Трусевіч і Кубраковы Лукашэнкі неўзабаве назаўсёды знікнуць з беларускай прасторы, а Ніна Багінская застанецца ў пашане. Ад нас, бо гэта нашае сэрцы, гэта наша ўдзячнасць, гэта тое адзінае, што мы можам зрабіць для нашай легендарнай змагаркі, для сімвала беларускай рэвалюцыі. Наша Ніву паведамляе, што асудзілі 31-гадовую Ганну Кулак са Слоніма. Індывідуальнай прадпрымальніцы прыклеілі дзеянні, якія груба парушаюць грамадскі парадак. А тыдзень таму яе ўнеслі ў спіс экстрэмістаў ад МУС, мяркуючы з усяго, дзяўчыне далі хатнюю хімію. Праваабаронцы цэнтра «Вясна» паведамляе, што ў Гомлі паводле палітычнай справы асудзілі адваката Сергея Хлыстова. Яму навесілі 2 артыкулы распальвання варожасці ды заклікі да прычынення шкоды нацыянальнай бяспецы Беларусі. Які менавіта прысуд атрымаў спадар Хлыстоў, таксама невядома. У Гомельскім абласным судзе вынесенае пакаранне 64-гадоваму лекару ультрагукавой дыягностыкі паліклінікі нумар 4 з горадні Сергею Рамашову. Яго абвінавачвалі ў распальванні варожасці і фінансаванні экстрэмісцкай дзейнасці. Які менавіта тэрмін прызначылі доктару, зноў жа невядома. Айцішніка з Магілёва Цімафея Караткевіча асудзілі ў 23 гады паводле нават 4 палітычных артыкулаў і адправілі ў калонію. Ён знік яшчэ ўвесну пасля таго, як абразіў Лукашэнку, дадаў на яго паклёп, таксама брыдка паставіўся да нейкага прадстаўніка ўлады ды ўступіў у склад экстрэмісцкага фармавання. Хлопцу пагражала да 6 гадоў калоніі, сутнасць абвінавачвання, як і дакладны прысуд, невядомыя. Затое выйшла на волю палітзняволеная мадэль і сцюардэса Вераніка Жалубоўская. Вераніку арыштавалі ўвосень 2024 года і асудзілі па народным артыкуле 342 крымінальнага кодекса. Дзяўчыне прызначылі год пазбаўлення волі ў калоніі ва ўмовах агульнага рэжыму.
Яшчэ 12 кастрычніка 2021 года была прынятая пастанова Савета міністраў аб мерах па процідзеянні экстрэмізму і да кучы рэабілітацыі нацызму. Усе, хто піша ў сацсетках дрэнна пра Лукашэнку, ягоную проціпраўную злачынную дзейнасць, з'яўляюцца экстрэмістамі. Ёсць такі недалёкі губашлёп, прабачце, унутры дзяржаўнага ўпраўлення барацьбы з арганізаванай злачыннасцю і карупцыяй Славе Карлоўскі. Яго як пешку заўсёды выстаўляюць, грозна нагадваць, што такое экстрэмісцкая дзейнасць і якім чынам яна пераходзіць у экстрэмісцкае фармаванне, зразумела, выключна пры праяўленні пратэснай актыўнасці. Пратэставаць у Беларусі нельга, толькі з усім, што робіцца без задумвання, пагаджацца. Предпринятые нами меры позволят уделить внимание каждому подписчику экстремистских телеграм-каналов и чатов и дать им правовую оценку. Призываем граждан не доверять фейкам и иной пропаганде антигосударственных информационных источников о том, что деятельность по поддержке экстремистских ресурсов окажется безнаказанной, и тому, что якобы миллионы людей будут привлечены к ответственности. В действительности у экстремистских интернет-ресурсов не миллионы подписчиков, как они утверждают, а значительно меньше. И каждого из тех, кто своими публикациями формирует протестную активность, мы знаем. Паводле вясны ў спіс экстрэмістаў дадалі яшчэ 32 прозвішча, цяпер у ім 5621 асоба. 15 жніўня МУС зрабіла традыцыйны пятнічны апдейт пераліка грамадзянаў у Беларусі замежных грамадзянаў або асобаў без грамадзянства, якія маюць дачыненне да экстрэмісцкай дзейнасці. Сярод іншых у спіс дадалі прадпрымальніка Анатолія Змітровіча, актывіста Александра Сезеня, ну і Ніну Багінскую, пра што казалася вышэй. Сёння роўна 5 год з таго дня, як у Беларусі адбыўся самы масавы ў гісторыі мірны марш пратэсту супраць фальсіфікацыі выбараў. У ім удзельнічала як мінімум 500 тысяч асобаў. Гэта толькі ў Менску, але па ўсёй краіне на вуліцу выйшлі каля мільёна чалавек. Падзея ахапіла ўсе гарады, мястэчкі, нават некаторыя вёскі. Гэта была вяршыня грандыёзнай вулічнай актыўнасці беларусаў напярэдадні і пасля прэзідэнцкіх выбараў. Аднак адзінай агульнапрынятай назвы гэтаму ўсяму няма, пры тым, што ў гістарычнай храналогіі без такой назвы не абысціся. Беларускія пратэсты 2020 году пацярпелі фізічную паразу, але атрымалі метафізічную перамогу, бо распачатыя тады падзеі не завяршыліся. Асэнсаваць ці нават назваць усё, што адбывалася выразным тэрмінам цяжка праз пераважна стыхійны характар. Але беларуская нацыя паднялася на якасна іншы ўзровень самаўсведамлення і бачання сваёй будучыні новай Беларусі, адзначаецца ў матэрыяле Сергея Дубаўца на радыё «Свабода». Пазней 22 жніўня ў горадні быў дадзены старт кампаніі «Справа не ў Лукашэнку», але як толькі яго не будзе, Беларусь захопіцца адразу захадам і будзе з'едзена з патрахамі, пра што заявіў сам бессаромны і вельмі баязлівы ўзурпатар з расчырванеўшымся тварам і вачыма на выкат ад жудаснага страху, які давялося перажыць у першыя паслявыбарчыя дні. Мы привыкли жить в спокойной, тихой, толерантной стране. И в Минске, и у вас, и в других городах. Люди увидели, что нам подбрасывают головешки. Люди устали, они просят спокойной жизни. И мы должны им эту жизнь предоставить. Нужно с этим заканчивать. Беспорядки, ядро, зачинщики, не гродненцы, не белорусы. Они сидят там, под Варшавой, под Вильнюсом, и вы видите, куда эти альтернативщики побежали. Некоторые сделали круг через Россию и Украину, и там осели. Слушайте, неужели мы слепые? Неужели мы не видим, что происходит? Да вопрос не в Лукашенко сегодня. Но представьте на минуту, что нет этого Лукашенко. Сейчас нет. Вы понимаете, кто сегодня бы командовал войсками на западной границе? Ну вы представьте только на минуту. Перед кем бы министр обороны стоял на вытяжку и докладывал. Мы бы уже на этой площади не были хозяевами. Нас поломали, покрошили и выплюнули бы. Ну, а збегчы з Беларусі так хутка не ўдасца. Чэргі на мяжы з Польшчаю б'юць рэкорды штодня. Сёння там з раніцы было ўжо звыш за 4000 толькі легкавых аўтамабіляў, плюс яшчэ 100 аўтобусаў. Ды за апошнія сотні польскі бок яшчэ больш замарудзіў пропуск транспарту, аформіўшы толькі 320 з 1700 аўто, а таксама 50 са 175 аўтобусаў. Па стане на 12 гадзінаў сёння, 16 жніўня, на ўезд у Польшчу фіксавалася 4050 легкавушак і 110 аўтобусаў. Паводле інфармацыі Белмытні
сэрвіс, сярэдні час чакання ў электроннай чарзе складаў больш за 6 сотняў. Закладнікамі сітуацыі сталі звычайныя турысты, сярод якіх вельмі шмат грамадзянаў з еўразвязу імкнуцца ўпікнуць палякаў беларускія памежнікі, але польскаму боку ўсё адно ехаць туды нікога не прымушалі, затое паглядзелі турысты мірную і квітнейшую Беларусь. Памежнікі яе кажуць, што ўсё гэта па віне польскага боку, але не па віне Лукашэнкі. Толькі падумаць пра тое, што каб не ён, даўно ўжо не было б аніякіх межаў, і Беларусь з'яўлялася б звычайным чальцом еўразвязу. Да дыктатара і ўсё, што звязана з ягонай дзейнасцю, прыходзіцца цярпець, у тым ліку і праз такія чэргі. А якія наступствы і як хутка гэта прынясе нешта станоўчае пасля таго, як Лукашенка згіне, прадказваць пакуль ніхто не бярэцца ні ў Польшчы, ні ў Беларусі. Як паведамляе гомельскі флагшток, супрацоўнікі жлобінскай фабрыкі «Белфа» вельмі абураныя раптоўным яе закрыццём. Супрацоўнік Мінлехпрама, які паводле крыніцы да нас спінаю ў сінім касцюме, імкнецца нешта патлумачыць жанчынкам, многія з якіх працавалі тут дзесяцігоддзямі, але не дае рады і сыходзіць, паведамляючы, што прадпрыемства не ёсць рэнтабельным, з вялізнымі пазыкамі, а таму належыць ліквідацыі. Голос народа вашей увазе. Что нам теперь? Нас все устраивало. Мы работали, мы старались. Нас туда нагнали наши все старались. Но почему мы не могли раньше сделать? Хоть какой-то помощь. Ничего не сделали. Ничего. И последняя акция наша, вы заберете на оплату. И выпало. Я очень время нас было по-любому, а это Грамадзянка Францыі аўтобусам па маршруце Вільня-Гомель прыбыла на пункт пропуску Каменны Лог і рушыла праз зялёны калідор, пацвердзіўшы, што не мае тавараў для дэкларацыі. Але градзенскія мытнікі не паверылі і больш пільна дагледзелі багаж жанчыны, знайшоўшы там 50-грамовы злітак золата і 84 залатыя манеты розных наміналаў і гадоў выпуску, зробленыя ў Францыі, Італіі ды Швейцарыі. Агульная вага манетаў і злітку склала амаль 600 грамаў. Калі б везла афіцыйна, то заплаціла б 50 000 рублёў мытнай пошліны, а так аддала на штраф 19 000 рублёў. Праўда, не паведамляецца, ці пры ёй засталося ўсё гэтае багацце, ці канфіскавалі яго. Добрага вам суботняга вечару і да заўтра.